Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, як звычайна. Нас можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube і ў Твіттеры. Расія пакіне Беларусь у рэжыме ізаляцыі як мінімум да лета 2021 года. Такую выснову можна зрабіць з тэксту проекта агульнанацыянальнага плану аднаўлення эканомікі Расіі. Да чаго гэта можа прывесці? Ну і яшчэ такія тэмы, як лёс расійскіх ваенных баз на тэрыторыі Беларусі і ўвогуле палітычная сітуацыя ў нашай краіне з-за каранавіруса, з-за выбараў і ўсяго астатняга. Усё гэта мы сёння абмяркуем з маім госцем. Гэта кіраўнік Цэнтра знешнепалітычных і стратэгічных даследаванняў Арсеній Сівіцкі. Добрый день, Арсеній. День добрый, Зміцер. Арсеній, давайте пачнем, можа быць, ўсё ж таки з такой, я маю на ўвазе актуальнай у тым сэнсе, што вось буквально, здаецца, праз 2 дні павінна скончыцца тэрмін дзеяння дамовы, паводле якой у нас у Беларусі размяшчаюцца 2 расійскія ваенныя базы. Ніякіх паведамленняў пра тое, што дамовы гэтыя працягваюцца ці не працягваюцца, няма. У якім мы зараз, на якім свеце ў гэтых адносінах? Тут трэба удакладніць, што на самой справе тэрмін дамовы скончыцца толькі ў наступным годзе, а праз 2 дні канчаецца тэрмін, па якому бакі дамовы павінны уведаміць адзін аднаго наконт скасавання ці прадлення гэтай дамовы. Паводле тэксту, як мінімум за год да сканчэння тэрміна дамовы павінны пачацца вось гэтыя працэдуры. І так, сапраўды, мы ўжо ведаем пазіцыю Александра Лукашенка. Ён яе агучваў на працягу як мінімум апошніх 2 гадоў аб тым, што ён гатоў працягнуць супрацоўніцтва з Расіяй і прадоўжыць тэрмін гэтай дамовы, але мы не бачым ніякіх сігналаў з расійскага боку. І вось гэта вельмі цікава. Атрымліваецца, што Расія так паказвае, што не вельмі-то ёй гэтыя базы тут у Беларусі патрэбныя, ці што? Так, з ваенна-тэхнічнага пункту гледжання Расіі гэтыя 2 аб'екты не патрэбны. І на працягу апошніх 10 гадоў Расія замясціла гэтыя аб'екты на сваёй тэрыторыі. І з гэтага пункту гледжання Расія больш не залежыць ад Беларусі ў гэтым пытанні. Больш таго, калі мы паглядзім асабліва на апошнія 5-7 гадоў, Расія мэтанакіравана выбівала з рук Лукашенка аргумент, згодна з якім Беларусь нібыта з'яўляецца фарпостам, ваенным фарпостам Расіі ў межах саюзнай дзяржавы, якая бароніць Маскву ад натаўскіх танкаў. І я не выключаю, што Расія можа адмовіцца ад арэнды гэтых аб'ектаў, нават пры такіх цудоўных умовах. Я нагадаю, што Расія не плоціць за арэнду. І галоўная прычына ў тым, што Расіі гэты аб'екты проста не патрэбны з тэхнічнага пункту гледжання. Але калі гэта так, то гэта будзе вельмі моцны сігнал палітычны аб тым, што падтрымка Расіі Александра Лукашенка асабіста больш не з'яўляецца безумоўнай. Таму вось, чакаем яшчэ 2 дні, глядзім, што адбудзецца. Я нагадаю, што ў свой час Расія
адмовілася ад радара у Азербайджане, у Габале. Так, умовы карыстання гэтым аб'ектам былі трохі іншыя. Расія павінна была аплочваць аренду, але тым не менш галоўная прычына, чаму Расія адмовілася ад гэтай аренды, было звязана з тым, што з тэхнічнага пункту гледжання гэты аб'ект быў непатрэбны узброеным сілам Расійскай Федэрацыі. А наколькі ўсё ж таки мы зацікаўленыя ў тым, каб гэтыя ваенныя аб'екты тут расійскія захоўваліся? Я так думаю, што нацыянальна арыентаваная частка нашага грамадства наоборот скажа «Ес!» Нарэшце тут вот няма расійскіх ваенных аб'ектаў. Ну, мне падаецца, што з такога эканамічнага, прагматычнага пункту гледжання, акрамя таго, што там працуе некалькі дзесяткаў ці соцень беларусаў у якасці тэхнічнага персаналу і атрымліваюць заробкі, ну, больш ніякай карысці мы ад гэтых аб'ектаў не атрымоўваем. А калі казаць пра сістэму тых пагадненняў, якія былі падпісаны разам з дамовамі аб карыстаннямі гэтымі двумя аб'ектамі, ну, мы бачым, што апошнім часам частку гэтых дамоў Расія не выконвае. Так, паводле дамоў ад 1995 года Расія абавязвалася прадастаўляць нам свае палігоны для вучэнняў. І, напрыклад, вось адзін з апошніх выпадкаў, ну, мы не можам выкарыстоўваць гэтыя палігоны для таго, каб пратэсціраваць нашы новыя ракеты. І вось таму Александр Лукашенко рабіў такія рэзанансныя заявы некалькі дзён таму. Таксама Расія павінна перадаваць пэўную так званую сігнальную інфармацыю, якую яна атрымоўвае з дапамогай гэтых аб'ектаў. І, ну, наколькі гэта пагадненне працуе, сказаць даволі складана, але вось, напрыклад, сітуацыя 2010 года, калі беларускі супрацьпаветраны эшелон быў прарваны шведскім самалёцікам, і, безумоўна, Расія і гэта ўсё бачыла і ведала, але, ну, ніяк не паведаміла аб гэтым беларускаму боку, і вось гэта ўсё пераўтварылася ў такую правакацыю. Ну, таму наколькі беларускі бок зацікаўлены ў тым, каб працягваць атрымліваць гэтую інфармацыю, мне падаецца, ну, яна не вельмі крытычная для беларускага боку. Арсений, ну вот глядзіце, вы сказали, што гэта, калі Расія зараз показвае, што ёй не асабліва патрэбныя гэтыя два ваенныя аб'екты, две ваенныя базы, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, то гэта такое, нібыта яна дэманструе, што падтрымка з боку Крамля кіраўніка Беларусі ўжо такая не безумоўная. Але якія палітычныя наступствы вось гэта дэманстрацыя можа мець для Александра Лукашенко? Мы тут вяртаемся да беларускіх выбараў зараз прэзідэнцкіх і да таго, што ёсць такія размовы пра тое, што тут ёсць адзін, а то можа і два, а то можа і болей нейкіх такіх крамлёўскіх кандыдата. Ці ёсць нейкая ўзаемасувязь? То есть вот палітычныя наступствы? Так, безумоўна, і відавочна, што Крэмль будзе гуляць у гэтыя выбары.
і чым больш будзе такіх сігналаў, ну вось адзін з найбольш відавочных гэта тое, што Крэмль цалкам ігнаруе Александра Лукашенка апошнія месяцы. Замест гэтага Крэмль А што значыцца ігнаруе? Там не можа Александр Лукашенко дазваніцца да Владимира Путина, ці там адкладаюць візіты, ці што? Я маю на увазе, калі ідзе гаворка пра вырашэнне пэўных крытычных пытанняў, напрыклад, супрацоўніцтва ў нафтагазавай сферы. Мы бачым, што Крэмль нават і не жадае абмяркоўваць тыя прапановы, якія агучвае Александр Лукашенко публічна. Замест гэтага увесь гэты час Крэмль вёў перамовы непасрэдна з Сергеем Румасам, з прэм'ер-міністрам, і я не выключаю, што гэта таксама стала адной з прычын, чаму Александр Лукашенко вырашыў адправіць спадара Румаса ў адстаўку. І, безумоўна, калі вось пацвердзіцца гэтая мая гіпотэза, то гэта будзе азначаць даволі моцны сігнал, перш за ўсё элітам, што Александра Лукашенко больш не разглядаюць у Крэмлі як такога абаронца стратэгічных інтарэсаў Расіі. Тым больш, што ён адмовіўся ўжо ад размяшчэння расійскай ваеннай базы. Вось гэта расейцам цікава. Паўнавартасная расійская ваенная прысутнасць у Беларусі, як, напрыклад, у Арменіі, ці у Кыргызстане, у Таджыкістане, ці як у Сірыі. А вось гэтыя аб'екты больш не патрэбны. З іншага боку, Александр Лукашенко патрапіў у пастку, якую ён сам і для сябе расставіў. Справа ў тым, што калі ён першы адмовіцца ад гэтага пагаднення, то тады, безумоўна, Крэмль пачне інфармацыйную кампанію, якая будзе абвінавачваць яго ў тым, што вось ён здраднік, ён адвярнуўся ў бок захаду і гэтак далей. Таму гэта вельмі такая сур'ёзная сітуацыя, і калі моя гіпотэза пацвердзіцца, то хутчэй за ўсё гэта будзе азначаць, што Крэмль павышае стаўкі ў гэтай гульні, і я не выключаю, што ўмешальніцтва можа мець у якасці канчатковай мэты змену рэжыма, а не толькі дэманстрацыя сваіх намераў з мэтай паціснуць на Александра Лукашенка, каб ён прыняў тыя ці іншыя рашэнні, на якіх настойваць Крэмль. Напрыклад, падпісанне гэтых інтэграцыйных мапаў ці размяшчэнне расійскай ваеннай базы. Таму паглядзім. Вот вы сказали такую фразу про тое, што Крэмль не разглядае Лукашенку як абаронцу інтарэсаў Расіі з нашага боку. Выбачайце, зараз апошні год, год як мінімум, і зараз падчас выбарчай кампаніі Лукашенко пазіцыянуецца як гарант незалежнасці і суверэнітэту Беларусі. Калі там скажуць: ой, дык вы тут нашы інтарэсы больш ніякім чынам не гарантуеце, не прадстаўляеце, не абараняеце, дык ён скажа: а Беларусь перш за ўсё, я ж все для Беларусі, то есть это спрацуе на яго імідж. З аднаго боку спрацуе, але, на жаль, мы на сённяшні дзень не маем такой глыбокай карцінкі сацыялагічнай па беларускаму грамадству. Мы не ведаем, наколькі сур'ёзна ў нас прарасійскія настроі, і наогул, наколькі пытанне незалежнасці і суверэнітэта з'яўляецца для большасці беларусаў такой экзістэнцыйнай каштоўнасцю. Мне падаецца, што ва ўмовах пагаршэння сацыяльна-эканамічнага становішча пытанне незалежнасці і суверэнітэта для большасці беларусаў будзе адыходзіць на другі, а можа і на трэці план.
І таму стаўка Александра Лукашенка рытарычная, як мінімум, на тое, каб сябе выстаўляць у якасці абаронца незалежнасці і суверэнітэта, можа быць памылковай. Таму што трэба вырашаць канкрэтныя праблемы. Складаная эпідэміялагічная сітуацыя, сацыяльна-эканамічны крызіс і гэтак далей. З іншага боку, мы ўжо ведаем адказ Лукашенка на інтэграцыйны ультыматум, які ён агучыў яшчэ ў канцы прошлага года. Па сутнасці, ён адмовіўся гэты ультыматум прыняць. І я не выключаю, што ўжо тады Крэмль прыняў рашэнне аб тым, што зараз трэба будзе умешвацца у унутрыпалітычныя справы Беларусі, дзеля таго, каб калі не пераўпэўніць Лукашенка з дапамогай эканамічнага, палітычнага, інфармацыйнага, нават ваеннага ціску, то тады актываваць план Б, які прадугледжвае змену рэжыма і прывод да ўлады новага прарасійскага ўраду. І пакуль што мы бачым, што Расія нарошчвае ціск на афіцыйны Менск, і палітычны, і інфармацыйны, і эканамічны. І вось той план, які быў апублікаваны расійскім урадам, які прадугледжвае тое, што Расія будзе заставацца сама ў такім рэжыме ізаляцыі яшчэ амаль як мінімум год, для нас гэта азначае, што па сутнасці Крэмль будзе ўтрымліваць Беларусь у такім рэжыме блакады, якая будзе мець відавочныя наступствы сацыяльна-эканамічныя, перш за ўсё, і палітычныя. Але ж нельга сцвярджаць, што увесь гэты план па выхадзе, так бы мовіць, з каранавіруснай гэтай ўсей пандэміі і ізаляцыі, ён скіраваны толькі на тое, каб зрабіць балючай Беларусі. Безумоўна, не. Але ён вырашае ў тым ліку і пэўныя геапалітычныя задачы. То бок, з аднаго боку, Расія, безумоўна, вельмі сур'ёзна адчуе зараз на сябе негатыўныя сацыяльна-эканамічныя наступствы гэтай пандэміі каранавірусу. Але, як мы гэта ўжо абмяркоўвалі, Расія разглядае гэта таксама як і магчымасць прасунуць свае інтарэсы, перш за ўсё геапалітычныя. І калі ідзе гаворка пра Беларусь, то мы бачым, як гэты рэжым ізаляцыі ўводзіўся, як перакрывалася мяжа з Беларусю, і гэта ўсё рабілася ў аднабаковым рэжыме, і гэта сведчыць якраз пра тое, што у Крамлі вырашылі скарыстацца вось гэтай аб'ектыўнай сітуацыі дзеля таго, каб яшчэ больш паціснуць на Беларусі Александра Лукашенка. Таму відавочна, што і гэты план так ці інакш будзе мець негатыўныя наступствы для беларускага боку. Давайте мы про эканамічную ізаляцыю больш шырака троху пазней. Зараз я б хацеў завершыць тэму выбарчую, і вот мы, калі я казаў там паўжартам, не паўжартам пра аднаго ці двух прарасійскіх ці стаўленікаў Кремля сярод прэтэндэнтаў у кандыдаты, вы сказалі, а то і трох. А у вас ёсць якія-небудзь там, скажем, там, ладно, я так подозреваю, можа і звесткі дакладныя, хаця б падазрэнні. Аналітычныя такія выкладкі. Я бы так казаў, таму што я не хачу публічна навешваць гэтыя ярлыкі, хто прарасійскі, хто не прарасійскі,
то думае, што ён не прарасійскі, а пры гэтым з'яўляецца прарасійскім. Ну, то бок сітуацыя даволі складаная. Справа ў тым, што у нашых умовах галоўны апазіцыйны кандыдат зараз гэта Крэмль. А другі апазіцыйны кандыдат гэта эканамічны крызіс. І трэці апазіцыйны кандыдат гэта наступствы каранавіруса негатыўныя. Таму любы палітык, які сапраўды будзе весці барацьбу за ўладу супраць Александра Лукашенка, так ці інакш вымушаны будзе аб'яднацца вось гэтымі трыма апазіцыйнымі гульцамі. І мы бачым, што пакуль асноўная частка кандыдатаў паводзіць сябе даволі ціха, спакойна, нейтральна. Але чым бліжэй будзе дата выбараў, тым больш зразумелым будзе станавіцца іх тактыка і стратэгія, але мне падаецца, што вось гэты альянс з Крамлём, тых, хто сапраўды збіраецца там перамагчы Лукашенка, ён проста непазбежны. Таму што толькі Крэмль, я маю на ўвазе вонкавы гулец, мае такія фінансавыя, людскія і сілавыя рэсурсы, якія могуць аспрэчыць манаполію Александра Лукашенка на ўладу у краіне. І гэта, на жаль, следства той палітычнай сістэмы, якая была выбудавана за апошнія 25 гадоў, калі не была створана ніякай апазіцыі, і якая вымушана была шукаць падтрымкі, у тым ліку рэсурснай, спачатку на Захадзе, зараз у Расіі, таму што Захад на гэтых выбарах, як і ў 2015 годзе, выступае на баку Александра Лукашенка. Бо захаванне Беларусі як незалежнай і суверэннай краіны, стабільнай, якая не стварае ніякіх праблем, як для еўразвязу, так і для НАТО, гэта адзін з галоўных знешнепалітычных прыярытэтаў як Брусселя, так і Вашынгтона. І з гэтага пункту гледжання Александр Лукашенка цалкам падыходзіць на вось гэтую ролю. Таму вось такая даволі складаная сітуацыя ў нас вымалёўваецца. Вы сказалі пра Крэмль, які мае, што зразумела, фінансавыя магчымасці, людскія магчымасці і сілавыя магчымасці. Ўсё ж таки вы не выключаеце, што, так бы мовіць, вобразна кажучы, на расійскіх штыках на беларускі трон будзе занесены новы кіраўнік? Я гэтага не выключаю, таму што ў нас ёсць досвед, як мінімум, за апошнія 10 гадоў умяшальніцтва Расіі ва ўнутрапалітычныя працэсы не толькі на постсавецкай прасторы, але амаль па ўсяму свету. І у выбарчыя працэсы у еўрапейскіх краінах, і ў Злучаных Штатах Амерыкі, і нават у пэўныя афрыканскія краіны. І мы маем досвед даволі жорсткага ўмяшальніцтва з выкарыстаннем сілавых рэсурсаў. Гэта Украіна. І мы з 2015 года назіраем вельмі цікавыя працэсы да таго, як Расія рыхтуецца тут бараніць свае стратэгічныя інтарэсы. Безумоўна, разглядаецца шмат розных сцэнароў, планаў, але калі казаць пра тыя вучэнні, якія праводзяць узброеныя сілы Расійскай Федэрацыі, гэта адкрытая інфармацыя. Нават са сцэнароў гэтых вучэнняў вынікае, што Расія, па сутнасці, экстрапалюе вось тыя схемы
дзеянняў па Беларусі з Украіны. І справа ў тым, што любая сур'ёзная унутрыпалітычная нестабільнасць будзе разглядацца ў Крамлі як предлог для ўмяшальніцтва ва ўнутраныя працэсы з дапамогай ваеннай сілы. З 2015 года для гэтага на мяжы з Беларусі разгортваецца адпаведная групоўка войскаў, якая можа там за 3-6 гадзін як мінімум заняць асноўныя лагістычныя пункты на ўсходняй Беларусі. І не зусім зразумела, навошта Расія вось гэтую групоўку разгортвае, тым больш, што яна ніколі не існавала там да 2014 года. Таму мы бачым, што Расія разгортвае сетку інфармацыйных рэсурсаў для ўплыва на грамадскі настрой. Мы бачым інфармацыйныя кампаніі, у якіх удзельнічаюць як афіцыйныя, так і алігархічныя сродкі масавай інфармацыі ў Расіі. Мы бачым гэтыя сігналы, спробу падкупіць тых ці іных высокапастаўленых сілавікоў і палітыкаў, сепаратныя перамовы і гэтак далей. То бок мы бачым, што ідзе працэс падрыхтоўкі і стварэння асяроддзя, якое будзе спрыяць умяшальніцтву Расіі, калі з пункту гледжання Крамля сітуацыя будзе выходзіць з-пад контроля, і гэта будзе патрабаваць умяшальніцтва, каб абараніць свае стратэгічныя інтарэсы. Арсеній, ці не падаецца вам, што, разумеючы гэта, кіраўніцтва Беларусі, кіраўнік Беларусі, таму менавіта зараз апошнія некалькі гадоў даволі год, прынамсі, даволі так актыўна мілітарызуе урад, сваё бліжэйшае атачэнне. Кіраўнік адміністрацыі, выхадзец з КДБ. Сёння быў прызначаны прэм'ер-міністрам, былы ўжо атрымліваецца кіраўнік Дзяржкамваенпрама Роман Галоўченка. І гэта не адзін, не толькі гэтыя два чалавекі з пагонамі, так бы мовіць, у атачэнні бліжэйшаму кіраўніцтве Беларусі. Пра што это сведчыць? Так, сапраўды, як мінімум з 2015 года і прымаюцца адпаведныя стратэгічныя дакументы, якія датычацца планавання абароны краіны, і усе яны прадугледжваюць так ці інакш магчымасць развязання адносна Беларусі гібридных ваенных дзеянняў, якія мы бачылі на прыкладзе Украіны. І безумоўна, Александр Лукашенко зрабіў высновы з таго, як Расія павяла сябе адносна Украіны ў 2014 годзе. А я нагадаю, што з беларускага пункту гледжання Расія напала на братэрскую краіну, якая не стварала ніякіх пагроз для Крамля. Аб'ектыўна. Так, гэтую выснову можна зрабіць з публічных каментароў і заяў, у тым ліку Александра Лукашенка. І безумоўна, пэўныя высновы былі зроблены, таму што калі супраць Украіны былі прадпрыняты такія дзеянні, а у некаторых сферах военно-палітычнай інтэграцыі ці супрацоўніцтва гэта інтэграцыя была значна глыбей паміж Кіевам і Масквой, чым мы сёння маем у адносінах з Расіяй. І
нават гэта не спыніла Расію ад ваеннай агрэсіі. Таму сапраўды і планы, і мы бачылі і ратацыю кадраў адпаведную, і зараз гэта тэза пацвярджаецца вось апошнімі прызначэннямі. І нават сёння, мне падаецца, вось ён якраз рабіў такія каментары, што Беларусь, па сутнасці, гэта адзіная краіна на постсавецкай прасторы, якая па сённяшні час не сутыкнулася з вайной і з гэтымі ваеннымі канфліктамі. І па сутнасці гаворка ідзе пра тое, што тым не менш вось гэта пагроза, яна набліжаецца да Беларусі. І порах трэба трымаць сухім, як любіць сказаць Александр Лукашенко. Арсений, я хацеў бы яшчэ раз вярнуцца да тэмы вось гэтай ізаляцыі. З аднаго боку, Расія вот нібыта нас пакідае ў ізаляцыі, закрываючыся сама. Расійскі рынок на сёння для нас самы вялікі, на жаль, не на жаль, вот так склалася. Але ёсць размовы пра тое, што вот зараз ЕС адкрывае унутраныя свае межы і што будуць адкрывацца яны там далей, але для Беларусі можа быць зробленае негатыўнае выключэнне, што не будуць пускаць беларусаў з-за таго, як вот тут у нас змагаюцца з каранавірусам. Калі мы застанемся ў такой жа ж ізаляцыі для Еўрасаюза, для іншых краін, там, таго ж Кітая, наколькі гэта верагодна першае і якія наступствы другое? На жаль, сапраўды, вось гэты сцэнарый, ён цалкам верагоден. І гэта звязана з тым, што беларускі бок вядзе вельмі нетранспарэнтную палітыку ў дачыненні да эпідэміі. Пры тым, што на самой справе, калі толькі эпідэмія пачыналася ў Беларусі, улады прынялі шэраг сістэмных межаў, накіраваных на стрымліванне эпідэміі, і зрабілі гэта вельмі эфектыўна. Але чамусьці пра гэта ніхто не казаў. І замест гэтага увесь эфір быў забіты гэтымі выказваннямі, у тым ліку кіраўніка дзяржавы Александра Лукашенка, пра каранапсіхоз, інфадэмію і гэтак далей. Але гэтыя выказванні стварылі вось такую негатыўную рэпутацыю Беларусі на міжнароднай арэне. Пры тым, што там як мінімум да траўня беларускі бок даволі эфектыўна стрымліваў распаўсюд эпідэміі. Але потым адмова ад мараторыя на масавыя мерапрыемствы, парад, суботнік, гэта ўсё, на жаль, паспрыяла пагаршэнню эпідэміялагічнай сітуацыі. Нават кітайцы, яны даволі крытычна ставіліся да той лініі, якую праводзіў беларускі ўрад. І зараз, хутчэй за ўсё, пакуль у нас не скончыцца эпідэмія, па нашым падлікам гэта будзе не раней, чым восень, хутчэй за ўсё мы будзем у ізаляцыі, у тым ліку з боку заходніх краінаў. І толькі пасля таго, як сітуацыя стабілізуецца, трэба запрашаць місію сусветнай арганізацыі здравааховы, якая будзе рабіць новы агляд. І калі гэтыя рэкамендацыі ці высновы будуць для нас хаця б нейтральнымі ці пазітыўнымі, толькі тады мы можам чакаць, што гэты жалезны карантынны занавес будзе зняты з боку захаду. Але вось мы бачым, па Расіі, гэта як мінімум год. Пры тым, што мы яшчэ не ведаем, ці будзе другая хваля, ці не. Хутчэй за ўсё будзе другая хваля.
А у нашай сітуацыі мы попадаем у такую крызісную паласу, Таму што калі яшчэ выбары пройдуць по такому жорсткаму сцэнару, гэта прывядзе, магчыма, і да палітычнай ізаляцыі. Ужо заходнія краіны робяць пэўныя заявы адносна магчымасці перагляду санкцыйнай палітыкі, калі беларускія ўлады працягнуць вось гэтую практыку рэпрэсій супраць і незалежных кандыдатаў і сродкаў масавай інфармацыі. Таму, як і у выпадку з пандэміяй каранавіруса, Александр Лукашенко зараз гуляе ў вельмі рызыкоўную ігру, якая можа скончыцца, на жаль, вось такой тотальнай ізаляцыі Беларусі і з захаду, і з усходу. І для нас гэта стратэгічная пагроза, таму што гэта стварае глебу, дзе Крэмль і захад будуць спрабаваць дамаўляцца і вырашаць беларускае пытанне разам. Вось гэтага мы павінны пазбегнуць любым коштам. Дзякуй вялікі. Не вельмі добры прагноз на заканчэнне нашай праграмы, пачынаючы не толькі з пагрозы таго, што тут зараз пачнуцца заклікі «давайте мы тут прыйдзем і навядзем у гэтым беларускім чумным бараку парадак», але і тое, што будзем закрытыя як мінімум яшчэ да восені і не зможам нікуды паехаць у адпачынак. Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.